Пакуль цэлы свет ганяецца за лабубу, я вырашыла зрабіць сучасны беларускі абвес для торбы, а заадно сябровачку беларускую для лялькі лабубу. І вось што ў мяне атрымалася. Гэта беларуская лялька-зёльніца, которая стала ў мяне абвесам для торбы. Давайте зробім разам такую лялечку і для вас таксама. Для гэтага трэба зусім не шмат матэрыялаў. Трошкі каляровых, вось колка, 2 квадрацікі, квадратик белы, трохкутнічак, трошачкі карункаў, трошачкі тасьмаў, ніткі і галоўныя залатыя ручкі. Кругленькі наш кавалачак трэба прайсці ніткаю з голкаю па кругу і потым сабраць у такі мяшэчак. Вось проста збіраем яе такім чынам. Вось гэта будзе спаднічка, ніжняя частка нашай лялькі-зёльніцы. Сюды мы насыплем зёлкі. Зёлкі ў мяне вось. Гэта ліпавы цвет. Далей бяром квадратик, складаем яго па дыяганалі і пасярэдзіне ўкладзём трошачкі ваты. Гэта будзе галава лялькі і куточкі стануць яе рукамі. Вось яна, галава. Галаву шчыльненька абматаем ніткаю, каб яна была такая вось цвёрдзенькая. У народных ляльках вельмі важна шчыльна завязваць галаву. Гэта для таго, каб дурныя думкі, нячыстыя ў галаву не ўлезлі. Яна мае быць такой цвёрдзенькай, трымацца моцненька. Вось яна, наша галава. Далей выпростваем хвасты вось гэтыя, і гэта будуць у нас ручкі. Вось 2 такіх кавалачкі. Бачыце, падобна, што на анёлка адразу падобная, правда? І вось лялечка фарміруецца прыкладна як чалавек. Спачатку душа, анёлак з крылкамі, а потым ужо цела. Куточкі пасярэдзіне закладаем. Таксама закладаем вось гэтыя зрэзы. І фарміруем ручку. Вось яна. Засталося толькі перавязаць нітачкай. Ураўняем ручкі, каб былі аднолькавай даўжыні, і робім тое самае. Вось такая нарыхтовачка ў нас ёсць зараз. Ручкі ёсць, цельца ёсць, а вось яна спаднічка. І сюды мы зараз будзем складваць траву. Зараз трэба злучыць 2 галоўныя часткі. Пачынаем. І зацягваем нітачку. Зараз наша лялечка атрымае хустачку. Вось так яна будзе завязвацца. Ты моя залатая. Вот так, вось. І завяжу яе пад ручкамі. Вось такім чынам. Ззаду будзе закрыта. Засталося запакаваць траву ў вузельчыкі для нашай лялькі. Яна панясе нібыта сабраную траву, а саму лялечку упрыгожыць усім, чым знойдзеце. У мяне вось 100 кароначкі, бо это будзе фартушок, а вось тасьмы пойдуць на пояс, і такая у мяне будзе прыгажунька. Секунду. Вось і гатова ў нас лялечка-зёльніца ў сучасным выкарыстанні ў якасці абвеса для торбы. У прынцыпе, такія лялечкі рабілі як абярэг, который дае здароўе, бо вось траўкі, которые тут у сярэдзіне ў лялечкі і ў вузельчыках ёсць, яны павышаюць імунітэт, яны даюць абарону прыродную для ўсяго чалавека. І як вам? Ці зробіце сабе такое ўпрыгожванне для торбачкі? І абярэг?